Добрый день, поважанные сябры. Я зараз нахожусь в нашей Слонимской районной библиотеке Якуба Колоса и хочу познакомить вас вот с такой пригожей книжкой, которая называется «Историчная мозаика Слонимщины». В минулом году мне пошанцевало выдать две книги, присвяченные историчной мозаице Слонимщины. Это своеосаблівыя такие выданні, подобных якіх не мае ні один район нашей Беларуси. Я меркаваў, каб эти книги вышли до Дня письменности, але одна трошки ранее вышла, іншая чуть-чуть поздней, но тем не менш это выданні вышли, и сёлета проходил краязнаўчы форум у Мінску, и гэтыя две книги были названы лепшими краязнаўчымі выданнямі республики за минулые 3 годы, и это вельмі радуе, потому что сапраўды прыгожае выданне, дзе адлюстравана гісторыя нашай Слонимшчыны у фотаздымках. Менавіта па гадах. Вельмі шмат рэдкіх, да кожнага артыкула вельмі шмат апублікавана рэдкіх фотаздымкаў з гісторыі слонімскай зямлі, з гісторыі лёсаў людзей, с историей нашей культуры Слонимщины. Все, что связано со Слонимщиной, что мне удалось за годов 30 знайсці, адшукаць, увайшло в эту книгу. Вельмі шмат таких архивных фотоздымкаў, архивных документов, потому что, в апошні час люди не вельмі любят много читать, и они лепш будут разглядывать фотоздымки. Так что эта книга для тех, кому нема калі пачытаць нешта, яны паглядзяць на здымачак, і калі ім здымак спадабаецца, яны могуць прачытаць, што на здымку адлюстравана, хто на здымку сфотаграфаваны. І праз 2 тамы, это у мяне другая кніга, а праз першыя і другія тамы, калі яны гэтыя тамы 2 прачытаюць ці проста прагартаюць, вельмі шмат даведаюцца пра гісторыю нашай слонімскай зямлі. Зараз я рыхтую 3-ю книгу, уже трошки цяжэй рыхтаваць, потому что вельмі мало рэдкіх фотаздымкаў знаходзіцца, але яны все-таки знаходзяцца. Я думаю, калі мы будем жывыя, здаровыя, 10 праз год выйдзе і 3-й том гістарычнай мозаікі Слонимшчыны. Так что, калі ласка, кого зацікавіць гэтае выданне, вы яго можете набыць у кнігарнях нашай Беларусі, а таксама пагартаць, пачытаць у нашай Слонимской районной библиотецы, да і в іншых бібліятэках Слонимскага района гэтае выданне ёсць, калі няма другого тома, то ёсць першы ці 2 адразу. І я спадзяюся, што гэтыя выданні вам спадабаюцца, і запрашаю ўсіх слонімцаў, каго можа ёсць рэдкія здымкі там 80-х, 70-х, 60-х і ранейшыя нашага Слоніма ці людзей. Калі ласка, буду вельмі рады, калі вы адгукнецеся і нешта прапануеце для новых выданняў. Дарэчы, такія выпадкі былі, і вельмі шмат слонімцаў дапамагала, таму што асобныя артыкульчыкі друкаваліся на старонках, на маёй старонцы ВКонтакце, і прапаноўвалі тыя здымкі. Я ўсім удзячны. Многія здымкі ўвайшлі ў 1-й том і ў 2-й са спасылкай, хто гэта мне тыя здымкі даў. Так што я усіх заклікаю да супрацоўніцтва і да вывучэння нашай гісторыі Слонімскай зямлі. Дзякуй.